7,5 гадзінаў вялікай размовы з удзелам прэзідэнта. Пасля вялікай прэс-канферэнцыі Александра Лукашэнкі ў афіцыйных СМІ водгукі выключна станоўчыя, а вось у інтэрнэце, у сацыяльных сетках людзі выказваюць незадаволенасць і нават абурэнне. Чаму такая розная рэакцыя? Я Святлана Калінкіна, а высвятляць гэта будзем у удзельніка сустрэчы ганаровага старшыні таварыства беларускай мовы Олега Трусова. Вітаю вас, спадар Олег. Добрый день. Спадар Олег, ці было для вас асабіста нешта, такое нечаканае ў апошняй прэс-канферэнцыі? Трэба адзначыць, што і было, і не было, улічваючы, што я гэтага чалавека ведаю вельмі даўно, і ён упершыню пра гэта казаў, што я, Голубеў, ён былі разам стваралі незалежнасць, гэта крыху нечакана. Але з другога боку, улічваючы сітуацыю палітычную, то тут так і павінна быць. Тады пра ваше пытанне. Вы задавалі пытанне, як і чакалася, пра беларускую мову, і адказ Лукашэнкі абурыў вельмі многіх беларусаў. Вы самі, ужо стаўшы, убачыўшы, што ён так спрыяльна да вас ужо ставіцца, вы ўжо не адмарозкі, а канструктыўная апазіцыя, чакалі, што Лукашенко раптам зробіць такі крок назад і будзе, фактычна выказвацца ў тым сэнсе, што беларуская мова, пашырэнне яе ўжывання тут узарве сітуацыю ў краіне. Трэба глядзець на кантэкст галоўнай тэмы гэтай сустрэчы. Галоўная тэма паказаць, што мы ні ў якую Расію не пойдзем. І гэта самае галоўнае для ўсіх прысутных. Таму што самае страшнае – это анексія нашай краіны, там ні мовы не будзе, ні культуры, ні народа. Было паказана перш-наперш расійскім журналістам, што ніякай анексіі беларусы не пацерпяць і што прагаласуюць 98%, каб не ўваходзіць. Я пажартаваў суседу, што калі Ярмошына палічыла, то было і 105%. Гэта ведаюць і ў Расіі. Да, але Расія добра ведае, што асноўная маса грамадзян Беларусі, не толькі беларусаў, але і іншых нацыянальнасцяў, Расію пуцінскую ісці не хоча і не пойдзе. А калі не хоча, то это не Крым, то і з кветкамі сустракаць не будуць. І ўсё ж такі, чаму тады такое неспрыяльнае стаўленне да беларускай мовы? Гэта азначае, што Лукашенко не Беларусь захоўвае, а сваю ўладу асабіста пад гэтымі рознымі прыгожымі лозунгамі і словамі. Ці што? Па-першае, конечно, для яго ўлада – это сэнс яго жыцця. Што датычыцца мовы беларускай, ўсё астатняга, я думаю, што такая марудная беларусізацыя толькі ўзмацніцца. Таму што адказы былі даволі такія розныя, калі уважліва іх пачуць. Ён запэўніваў расійскі бок, што тут руская мова будзе панаваць. Бо калі не будзе панаваць, ніхто ніякіх інвестыцый не дасць. Больш таго, ён не раз сказаў, што тут мяне абвінавачваюць у тым, што я тут чуць ли не нацыяналіст, а я такі самы, мы браты, і гэтак далей, і то есть это тое, што было і раней. Самае галоўнае, што ён падкрэсліў, што справа мовы – это справа не ўлады, а нас з вами. І ён не будзе нам замінаць гаварыць па-беларуску, але, Божа бронь, сам гаварыць наўрад ці будзе. Я ж прасіў, што? Каб ён 10 альбо 15 раз у год гаварыў па-беларуску. То есть я это сказаў, крыху. Вы сказалі, але ён гэтую прапанову не ўспрыняў. Якая была рэакцыя расійскіх журналістаў? Якраз ён яе і ўспрыняў. Ён увесь час потым вставляў беларускія словы і сказы. То есть ён вонкава не ўспрыняў, но ён ніколі так доўга не ўстаўляў беларускія словы нідзе. Ён увесь час, калі вы паглядзіце, ён самае любімае слово гвалт, і пашло, і паехала, і ён цэлымі сказамі гаварыў. Яшчэ недаўна беларускія словы былі выключна ў такім адмоўным кантэксце. А тут наадварот. Але ўсё ж такі вяртаюся да пытання, якая была рэакцыя расійскіх журналістаў, і ці зразумелі яны гэты галоўны пасыл Лукашэнкі? Для расійскіх журналістаў галоўнае было, калі вы войдзеце губерніямі ў склад Расіі. І все пытанні так і ставіліся.
А тут оказывается, что губерниями не будем выходить, але ну, руская мова у нас як была, так і буде. То есть ви не зачепите за тое, што я тут правожу беларусізацыю. І на самой справе ніякай беларусізацыі гэта ўлада не праводзіць, і я глубока сумняваюсь, што яна будзе яе праводзіць. Но выросла новае грамадства. І самае галоўнае, што мова стала мовай эліты, моладзі нашай. А все вырашаецца ў гарадах. Мы ўпершыню сталі самай гарадской нацыяй Еўропы, трэцяе месца пасля Англіі і Бельгіі. В Менску 2 мільёна людзей, і менавіта ў Менску сярод людзей беларуская мова, літаратурная прыгожа найбольш пашырана. Вы лічыце, што гэта не зваротны працэс? Вы лічыце, што Расія не будзе бачыць гэтай пагрозы і не прымусіць Лукашэнкі ўсё ж такі зноў адсунуць беларускую мову там Расія вузкае кола? гэта бачыць. І для Расіі мова самая страшная пагроза. Но тут так упала, што Лукашенко далей адсоўваць не будзе наадварот. Ён яе будзе трошку як бы падымаць. Што ён сказаў? Вот бачыце, трусаў, голубі, вот такія ў нас ёсць нацыяналісты. Калі яны прыйдуць да ўлады, то тут уже рускім мірам можна, як кажуць, забыць. А пакуль я буду, пакуль будуць інвестыцыі, ну яны будуць там. Ён, дарэчы, дазволіў нам наш універсітэт. Дарэчы, на прэс-канферэнцыі былі не толькі вы, былі, наколькі я разумею, і лідар партыі БНФ быў. Так, але ён не выступаў. Ён не выступаў. Ці азначае гэта, што Лукашэнку зараз апазіцыя нацыяналістычная патрэбна менавіта дзеля таго, каб палохаць Расію, што калі не я, то вось у нас... Ну, яна не зараз, яна была патрэбна заўжды. Чаму тады ён яе не падтрымліваў, а наадварот, хаяў? В любым выпадку хаяў, але ў турмы не садзіў, не забіваў, не высылаў. Ну, это гледзячы каго. Некаторых і садзіў, і высылаў, і доўга вельмі трымаў турму. Я маю на ўвазе, ну, сапраўдную апазіцыю. Бо да апазіцыі сябе залічаюць самыя розныя катэгорыі людзей самымі рознымі, ну, як кажуць, інтарэсамі. І я, напрыклад, будучы палітыкам з 88 года, бачу, што некаторым, ну, выгадна пабыць в апазіцыі. Статкевіч не апазіцыя? Я б сказаў апазіцыя, але вельмі такая спецыфічная. Хартыя Саннікаў. Таксама, яшчэ больш спецыфічная, чым Статкевіч. Бо я добра ведаю ўсіх гэтых людзей, таму апазіцыя, ну, не такая, напрыклад, як я, не такая, як Голуб, зусім не такая. Усе, хто выступае так ці інакш супраць, ну, всех называюць апазіцыяй, як бы і правільна. Но вы цудоўна ведаеце, што калі ў любой краіне, дарэчы, Лукашенко таксама быў апазіцыяй да Кебіча, была група камуністы за там дэмакратыю ці свабоду. І потым увесь свой прэзідэнцкі тэрмін марыў, каб такой апазіцыі больш не было, каб яна была ціхая, спакойная, канструктыўная. І навогул, каб не было. Бо каб ён хацеў канструктыўную, ён бы даўно Белую Русь зрабіў бы партыі, і эта партыя, як у Казахстане там, ці там, у Азербайджане, была б правячай партыяй. І яны ж хацелі. Колькі разоў Ядзькоў падымаў пытанне, дайце нам... Ну, яны ніколі не хацелі Белую Русь зрабіць апазіцыйнай партыяй, давайте прызнаем гэта шчыра, але Лукашэнку не трэба была партыя ўлады. Да, ніякай партыі. Ніякай партыі. І зараз не трэба. І я думаю, пакуль ён будзе прэзідэнтам, ніякіх тут партыйных спісаў не будзе. Як мы даведаліся, будзе. Ось ваше адчуванне залы, як зала адрэагавала на тыя словы, што Лукашенко на дадзены момант лічыць, што трэба яму балатавацца на 6-й прэзідэнцкі тэрмін. Ну, в этом ніхто не сумняваўся. І ўсе чакалі такога адказа? Ну, тут же зноў. Я думаю, што ён, мабыць, спачатку і не хацеў пра гэта казаць. То есть так павярнулася сітуацыя, што ён абвесціў, ну, я б сказаў, нават раней часу. Хутчэй за ўсё, каб не гэта размова, ён мог бы пра гэта і не казаць. Ну, дзякуючы Жданко, прыйшлось адказваць на пытанні, на якія ён і не думаў адказваць. І ён разгубіўся, нават перапытаў Жданко. Гэта Радыё Свабода, я скажу нашым гледачам. Шэф корпункта Радыё Свабода ў Мінску задаваў гэтае пытанне. Ён не чакаў, што яму трэба абараняцца. Першы Еўрарадыё. І менавіта Лукашук пытаў пытанне і нашага універсітэта, і мовы. Не мы падымалі. І вельмі добра, што не мы. Падняў Лукашук, і, дарэчы, па-беларуску, Жданко, потым па-беларуску, хто выступаў? Іосиф Сірэч, то есть мова тут гучала. Але ні адзін
з прихильников по-беларуску побоялся выступить, хотя все, якія люди, якія ў зале, все говорить по-беларуску могут, а некоторые, як Давыдька, и цудоўна могут, бо это актор, довольно добрый актор. Но беларус говорит на мове Вы начальства. адышлі ад пытання ўсё ж таки прэзідэнцкага тэрміну. Гэта ўжо як нейкая наканаванасць успрымалася экспертамі, якія сядзелі і пачулі тое, што надзея ж заўсёды шмат у каго ёсць. А раптам суд, раптам Лукашенко ўжо сапраўды наеўся, як ён кажа. Адзінае, што ён сказаў упершыню, што не выключана, што гэты тэрмін будзе апошні, і ён ужо пачынае шукаць, бо ён сказаў, што я не памру на пасадзе. Такога раней ён не казаў. То есть упершыню я магу прадказаць, што магчыма гэты тэрмін будзе апошнім, і ён будзе думаць. Гаспадар Олег, вы аптыміст, таму што я прыпамінаю 96-й год, калі Лукашенко протаўкаў гэту сваю канстытуцыю з велізарнымі прэзідэнцкімі паўнамоцтвамі. І тады ён казаў, што больш за 12 гадоў ён на пасадзе прэзідэнта не будзе. І што гэтая канстытуцыя часовая і паўнамоцтвы такія царскія часовыя. Але вось у гэтым годзе ўжо 25 гадоў. Так. Ён дае нам нейкую надзею. Разумееце, зато Бог не дае ні нам, ні яму 100гадовага ці 1000гадовага жыцця. І ён цудоўна ведае, як канчаюць людзі, якія застаюцца пад 90 гадоў прэзідэнтамі. Вот Зімбабве, напрыклад, ці Куба. У Кубе Фідель Кастро сышоў. Ён не сядзеў, пакуль там памрэ. Зараз гарачыя падзеі ў Алжыры, там прэзідэнт інсульт перанёс і не выходзіць на публіку. А таксама збіраўся балатавацца, пакуль людзі не выйшлі на плошчу. Яго заставілі, то зразумела. Якое заставілі? Ці ў свядомасці ён ніхто не ведае? Так значит заставілі, ніяк не заставілі, а просто высунулі, ён можа і не ведае, што ён прэзідэнт, таму, каму трэба, да і назвалі. Ён добра ведае савецкі перыяд, як былі кіраўнікамі, Андропаў, асабліва Чорненка. І зразумела, што ён не хоча быць таким кіраўніком. І ўпершыню можна выказаць такое меркаванне, што гэты тэрмін, конечно, хоча правесці па старых канонах і палату абраць таксама. І хутчэй за ўсё в гэтым годзе будзе выбары ў палату, а ў наступным годзе будуць яго выбары, але ён упершыню публічна стаў. Ён і раней па это выказваў, што вот, калі я сыду, дык палкамі будуць біць там. І зноў тыя палкі ў яго былі ў прамой. Але ён тут нават паглядзеў, як прыгожа сышоў Ельцин. Ельцин знайшоў такога прыемніка, які захаваў Ельцину да смерці. Всё. Ніхто Ельцина, яго сям'ю не чапаў і зараз не чапае. Вось ніхто не ведае, чаму памёр Ельцин, а сям'ю сапраўды. Так. І ўсе цяпер Расія, вы ж бачыце. А вось каб быў жывы Барыс Нікалаевіч, ці было б так? Ці мог бы так сябе весці Пуцін? Ці была б такой Расія, як сёння? Так што гэта пытанне такое вельмі спрэчнае. Адно справа памерці з караулам, з гонарам, а другое справа памерці, як паміраў Хусейн. Не дай Бог нікому такой смерці. Як он там хаваўся ў нейкім сметніку, яго там даставалі і вешалі. І все гэта людзі знаёмыя Лукашенко. Ён добра ведаў. І Каддафі тут у нас быў шатром, і Хусейн. Не быў у Беларусі, дык нашы туды ездзілі. Дарэчы, Хусейн нават даў грошы на Ці можна сказаць, што за 25 гадоў свайго прэзідэнцтва Лукашенко стаў больш такім цярплівым к апанентам? Ці наадварот, апаненты ўжо менш зубастыя, менш... Ведаеце, пасля падзей на Ўкраіны все змянилось колоссально. И свет поменялся. Те думали, что будут Крым забирать, войну на Донбассе. Все поменялось. То есть подеи на Украине можно порівняти з лютовською або Кастычніцкою революцією. Свет змянився. Добра, дзякуй за размову. Нам ужо трэба завяршаць, хаця гаварыць можна і 7 гадзінаў, і 10, як і Лукашенко. Сапраўды, за гэтыя гады ўжо што-што, а гаварыць Александр Григорович навучыўся, гэта ў яго атрымоўваецца, але ўсё ж такі хацелася б, каб хаця б праз 25 гадоў за словамі былі справы. Я Святлана Калінкіна, госцем размовы быў Олег Трусаў, і сустракаемся на Белсаце.